Вітаю шановних глядачів. Сьогодні у нас у гостях доктор історичних наук Володимир Лобач. Ми з Володимиром були колись колегами, разом працювали у Полоцькому державному університеті. У свій час Володимир організував серію, видатну серію етнографічних експедицій, які збирали успоміни і описання таких фольклорных практик жыхароў Віцебскай вобласці, поўначы Беларусі ад усходу да захаду. І гэта колькі гадоў цягнулася вот эта серыя экспедыцый? Першая адбылася ў 95-м годзе. І да 2020-го, мабыць, так? Не, працягваюцца. Еще працягваюцца только іншымі вучнямі, так? То есть і да гэтага часу эта серыя экспедыцый цягнецца, ну і сабраны велізарны матэрыял. Але мы в дадзеным выпадку паговорым пра адзін канкрэтны аспект, гэта ўспаміны пра Другую светную вайну. Зараз мы разумеем, што вот у Беларусі вот тэма вайны выкарыстоўваецца вельмі палітызавана, як падмурак такой ідэалогіі сучаснай Рэспублікі Беларусь, тое, што вот это подзвіг народа, і мы павінны памятаць пра гэты подзвіг. Але калі мы пераходзім да вывучэння вайны, то, што насамрэч адбывалася, як людзі гэта помняць, то мы бачым іншы вобраз вайны. І тут пытанне, ці гэта кейс выключна Беларусі, дзе памяць пра Вялікую Адчынную вайну стала такой дамінантай для дзяржаўнага наратыву, стала такім падмуркам для легітымацыі рэжыму Лукашэнкі. Ці гэта агулам праблема больш шырокага плану, і што вот якім чынам уключыць галасы малых людзей, вось гэту гісторыю штодзённасці у вялікую гісторыю, якая звычайна опіраецца на нейкія палітычныя падзеі. Я тут згодны, і в якасці такой невялікай прадмовы таксама пацверджу, што гэта іншая праўда вайны я пачуў ад сваёй бабулі Ксені, это бацькава маці, она 12-го года нараджэння. Это троху іншы досвед у тым плане, што вайну сустрэла з 3 малымі дзецьмі на руках. Гэта таксама былі абсалютна іншыя гісторыі. І калі сістэмна пачаліся этнаграфічныя экспедыцыі, скажу шчыра, вайна як гістарычная падзея не цікавіла абсалютна. Бо трэба разумець вось гэты пачатак 90-х, калі прыадчыніліся новыя магчымасці, новыя тэмы, якія былі забаронены ў савецкі час. Я маю на ўвазе этнаграфію, народазнаўства ў цэлым. І мы проста рынуліся там, гэта і народная медыцына, знахарства, чарадзейства. Якая вайна? Хай гэтым займаюцца гісторыкі. Але атрымалася так, што вайна прабівалася вось скрозь. Куды б ты не пайшоў, гэтыя людзі, паміж іншымі, яны пастаянна пра яе ўзгадвалі. Нават у якасці такого храналагічнага базавага падзела да вайны, у вайну, пасля вайны. І ад гэта нікуды не было падзецца. І рэшце-рэшт пачалі сістэмна гэта запісваць. І тут высветлілася такія асаблівасці гэтых гісторый малых людзей, што яны вельмі цяжка інтэгруюцца ў вялікую гісторыю па некалькіх прычынах. Па-першае, гэта моваапісанне. У вёсцы не сустрэнеш ні ідэалагічных савецкіх штампаў, савецкі патрыятызм, всенародная падтрымка партызанаў, абсалютна пра гэта не гавораць, такіх няма слоў злучэння. Але з другога боку, там няма лексікі, якая ёсць агульнапрынятай гістарыяграфіі. Акупацыя, Другая сусветная вайна. Там таксама няма гэтых словаў. Там свой лексікон, вельмі спецыфічны. Гэта адзін момант. Па-другое, гэта такая падкрэсленая, я б сказаў, мазаічнасць гэтых аповедаў. То бок, гісторыя пра вайну ў адной вёсцы можа радыкальна адрознівацца ад гісторыі пра вайну в іншай. Там ці былі партызаны, напрыклад,
у гэтай вёсцы, ці, напрыклад, з гэтай вёскі паходзілі Шмат паліцаі, фактараў. і тады фактычна зусім іншы досвед. Конечно, абсолютно. Больш таго, меня вельмі сур'ёзна зацікавіў такі тэмат, як культурны ландшафт акупацыі. Я займаўся семіётыкай традыцыйнага культурнага ландшафта, не мог прапусціць гэтую тэму, бо вельмі істотна, дзе чалавек апынуўся ў часе вайны. Ну, скажем так, что нацистская оккупация Франции, да, Бельгии, Чехии, Беларуси, ну, это принципово розныя рэчы. Але ў межах адной краіны мы бачым такую ж розніцу: заходнія рэгіёны, усходнія рэгіёны, лесная зона, безлесая зона, вёска ці горад і гэтак далей. Я вылучыў ключавыя словы вот этого ландшафтнага кода з усіх запісаў, якія мы зрабілі. І высвятляецца, што найчасцей узгадваецца хата, потым вёска, потым ваколіцы, ну і далей уже мястэчка, а таксама лес і балот. То есть вот эти топасы, яны і акрэсліваюць гэты свет, дзе, уласна кажучы, для людзей адбывалася вайна. І там не гавораць ні пра Сталінградскую бітву, ні пра бітву пад Монте-Кассіно. Яны як бы для гэтых людзей не існуюць. І ў гэтым сэнсе яшчэ Мір Челяда пазначыў, што чалавек традыцыі, ён заўсёды жыве ў цэнтры свету. Все адбываецца менавіта тут. І адсюль гэтых гісторый мноства, яны адрозніваюцца паміж сабой. І каб уключіць у вялікую гісторыю, ну, патрэбна дасягнуць ідэалы і запісаць іх все, каб можна было аналізаваць. Ну, это немагчыма па вялікім. Калі вяртацца да пытання, то это як бы агульная праблема, так? Это не только беларуская. Абсолютно. У полякаў это праблема нумар адзін. І все буйныя даследчыкі ў галіне вуснай гісторыі, там Марта Куркоўска-Будзан, Пётра Філіпкоўскі і так далей, яны падкрэсліваюць, што зборы велізарныя. Як это включить вот у професійны гістарычны наратыў, велізарнае пытанне. Бо польскія гісторыкі акадэмічна вельмі скептычна ставяцца і дагэтуль. Да, вот. То есть все роўна пра вайну пішуць пераважна з пункту гледжання таго, што адбываліся нейкія бітвы, што якія там нейкія сутычкі, варшаўскае паўстанне, якім чынам вайна перажывалася для жыхароў акупаванай Польшы, гэта зноў ж ніякім чынам фактычна не ўключаецца ў гэты расповед. І тут яшчэ адзін момант вот, і для Польшы, і для Беларусі. Актуальна такая пазіцыя, што на пачатку вайны Другой сусветнай пераважную большасць насельніцтва складалі менавіта вяскоўцы, сяляне. У Польшы это больш за 70%, у нас амаль 80%. То есть это пераважная большасць людзей. І тренд такі, што звыкліся пісаць і ў нас, і ў Польшы, дзе заўгодна, пра герояў і ахвяр. А тыя, хто перажыў гэты жах пад стрэхамі вясковых хат, альбо уцякаючы ў лес, яны як бы не існуюць увогуле. А трэба разумець, што это большасць краін. Ну так, альбо партызаны, альбо хатынь, так? Так. І шляху паміж іх па сутнасці няма. Гэтых людзей няма. І мяне ўразіў такі вот эмацыйны маналог бабулі адной, яка сказала: вот нас ніхто не памятае, нас ніхто не святкуе, а мы ж этым партызанам і сціралі, і хлеб пеклі, як бы практычна ўся эта незаўважная, як бы, праца, без якой і партызанкі б не было ні ў Польшы, скажем, ні ў Беларусі. Кажа, а нас як бы няма, нас ніхто не памятае. Вось такая была чуваць крыўда ў гэтага чалавека. Так, калі мы кажам пра досвед часоў акупацыі, то адзін з такіх галоўных сюжэтаў гэта менавіта дачыненне з партызанамі. То есть это як бы заўжды гучыць як бы па ўспамінах. І з іншага боку ўжо згадвалася пра тое, што вось ёсць такое уяўленне пра усеагульную всенародную падтрымку партызанскага руху. І гэта было адным з такіх галоўных падмуркаў для фармавання уяўлення пра Беларусь як партызанскую рэспубліку. Ну і ясна, што вельмі шмат для гэта пастараліся і партыйнае кіраўніцтва БССР, асабліва Мазураў, Машэраў, якія самі паходзілі з партызан.
І ну, нават такі амерыканскі даследчык Майкл Урбан піша про тое, што вот 70-е, другая палова 60-х і да першай паловы 80-х это было панаванне так звана партызанскага клану ў Беларусі. Ясна, што уяўленне пра ўсенародную падтрымку партызанаў это было вельмі такім важным такой ідэалагемай. Але калі мы звяртаемся да вусных успамінаў, і зноў жа я могу згадаць свайго бацьку, які вот у сваіх успамінах так вельмі негатыўна апісваў партызанаў любых, таму што на пастаўшчыне у нас былі розных кірункаў партызаны, так? То есть і савецкія партызаны, і армія Краёва, і так званыя зялёныя, якія проста і для вяскоўца такое было адчуванне, што партызан адразу такая небяспека. А што вот можна сказаць, як бы, вот, калі ўзяць вось, ну, такое маштабна вывучэнне ўспрыняцця партызанаў, і ці можам мы зноў жа тут заважыць арыгінальнае адрозненне, паколькі ўсё ж такі, напрыклад, на ўсходзе Беларусі партызанскі рух быў значна мацнейшы, і як гэта сутыкаецца з тым, як успрымалі партызанаў на ўсходзе і на захадзе Беларусі. Так, вядома, арыгінальнае адрозненне ёсць, таму што ўсход ён пабыў пад саветамі значна болей перадваенны час. Акрамя таго, ізноў гэты геаграфічны фактар у выглядзе суржскіх варотаў, дзе там проста бесперапынна напампоўвалі і зброяй, і дыверсійнымі групамі, і гэтак далей. Гэта адыграла сваю ролю. І адносна партызанаў тут ізноў трэба вылучаць часавыя прамежкі, таму што калі ад 43-го да 44-го года большасць ужо сталі складаць менавіта мясцовыя, альбо самі ўцякалі, калі немцы палілі вёскі, альбо это прымусовая мабілізацыя, то атрымалась такая сітуацыя, што у лесе апынуўся там брат, сват, дзядзька, бацька. І тут уже нельга казаць, што это былі нейкія вот абсалютна там чужыя людзі, і там уже іншыя стасункі в такім выпадку былі. Для заходняга рэгіёна, канешне, там не саветаў фактычна, колькі там пабылі перад вайной, не тых партызанаў до 43-го года, пакуль вот загадам Панамарэнкі пачаўся экспорт. Так, іначе якраз перакідывалі з усходу на захад тых партызанскія атрады. То і там ізноў-такі адбываецца прымусовая мабілізацыя людзей. Там, канешне, іншае стаўленне. Асабліва вот на былым савецка-польскім памежжы. Людзі проста кажуць, што вот это з усходу не прыходзілі, не рабавалі, вот этим займаліся, бо натуральна заходнія раёны былі больш заможны і менш пацярпелі ў вайне. Але крытычнае стаўленне альбо негатыўнае стаўленне, яно в аднолькавай ступені прысутнічае як на ўсходзе, дзе там маглі забіраць там апошняга там вот это парасяцці там, вось, так і на захадзе. Але дзеля справядлівасці ўсе наратывы, якія датычацца партызанаў, прыкладна напалам падзяляюцца вот на негатыўныя, дзе ідзе пра гвалт, рабункі, гэтак далей. І нейтральныя альбо вот пазітыўныя, калі там сапраўды сваякі, калі там блізкае сямейнае атачэнне як бы ў лесе. Таму я б з аднаго боку не шельмаваў скрозь, вот, што вот, з другого боку... Тут просто адразу згадваецца словы Валентина Кудовіча, які казаў пра тое, што у Беларусі у любом выпадку слово партызан у народнай памяці такое мае негатыўнае значэнне, але я так разумею, што так это філасофскае абагульненне, якое не соотносіцца як бы з рэчаіснасцю. І тут ізноў вяртаючыся вот да этой мазаічнасці, вот тут абагульненне слаба працуюць, тому што вот в кожным выпадку ты бачыш нейкую сваю сітуацыю, дзе там чалавечыя лёсы вот пераплетаюцца. Што да гларификации, героизации партизанского руху, то еще Евген Миронович он позначил, что это однольковый тренд, что у поляков. Поглядите на объем литературы про армию Краёва, ну, просто зашкаливает невымерные колькости, перелечить немагчыма. Это УПА, украинская повстанская армия. На Украине там дискуссии, но тем не меньше.
Ну і я б додав, що і у Польщі, в принципі, не хапає такого критичного розгляду активності армії Вось. краёвай, тому што пераважна яны пішуць па ўспамінах удзельнікаў, і Вось я хацеў пра гэта гэта таксама стварае такую свайго роду такую гераічную карціну барацьбы, якая ну трошачку Да, і варта недакладная. толькі залезці ў архіў вуснай гісторыі варшаўскі і пачытаць успаміны тых жа вяскоўцаў адзін в адзін тое, што мы бачым на Беларусі, і рабункі, і гвалт. І тут мы выходзім на больш такую глобальную праблему, гэта феномен чалавека са зброяй в руках у вясковым ландшафце. Зброя для вяскового ландшафта не характэрная увогуле, абсалютна. То есть это вот чужеродны элемент. І ў гэтым сэнсе любы узброены чалавек на парозе вясковай хаты успрымаецца як патэнцыйная пагроза. Там далей закранем уже паліцыянтаў, альбо там любы ўзброены чалавек, гэта вот тое, чаго вясковец не хацеў бачыць. Ну, то есть мы тады кажам, што это зноў жа не нейкі унікальны беларускі феномен, Нет, а это это проста універсалія, конечно. універсальная характарыстыка вяскоўцаў, якія проста сутыкаюцца з сітуацыяй вайны, так? Так, і тут яшчэ ты зноў, калі ландшафтную тэму закрануць, просто мірны час, як бы лес у беларусаў разглядаўся вельмі пазітыўна, як вот крыніца ресурсаў і там шмат сакральных як бы рэчаў, за адным выключэннем. У лесе не праўдзяць чалавечыя сацыяльныя нормы. Так і кажуць, што у лесе людзі дзічэюць, у людзях люднеюць. Як бы. І вот гэтае жыццё пастаяннае ў лесе, людзей са зброяй, я мяркую, што нават на псіхалагічным узроўні нас параджала вот агрэсіўнасць да тых, хто жыве ў цёплых хатах. Ось, і гэта выяўлялася, калі яны заяўляліся. І вот пачыналася вот это вот куламеса такая. Таму што ну, жыць пастаянна ў лесе. Жыццё ну, не было салодкім, скажем так, это зразумела. І плюс ёсць псіхалагічны фактор. Лес – гэта візуальна абмежаваная прастора. То есть, вот, у лесе лесу не бачна. То бок чалавек знаходіцца не проста ў псіхалагічным стане, не толькі фізічна. І калі ён прыходзіць у цёплую хату, у гэтую, там маглі спрацоўваць ну, не вельмі такія пазітыўныя рэчы. Ну, сярод тых, хто прыходзіў са зброяй у вясковыя хаты, былі таксама і палісаі. Так? І тут мы ўходзім на такую вельмі балючую і складаную праблему, з якой, ну, мне падаецца, що беларускай гістарыяграфіі трэба доўга разбірацца. Гэта тэма калабарацыі з нацыстамі і мясцовай паліцыі у першую чаргу. То есть з одного боку гэта хлопцы, якія былі пераважна са сваіх як бы набіралі. А як яны ўспрымаліся ў вёсы, якім было стаўленне да паліцыі? Ну, вось тут якраз людзі вельмі тонка адрозніваюць. Зноў ідзе размова пра фармат вось гэтай вясковай хаты і што чалавек са зброяй там як себя паводзіць і што ён робіць. І таксама храналагічны момант, вот ты, хто літаральна в першыя дні добраахвотна як бы пайшоў служыць, там, ну, па розных матывах. Былі элементарна матэрыяльныя матывы. Ось, таму што зброя ў руках это сімвал улады на вёсцы, і ты можаш себе дазволіць. Это звядзенне рахункаў даўнішніх. Там не падзялілі там не ведаю калёсы нейкія, але ты са зброяй можаш себе дазволіць значна больш, чым у мірным жыцці. Гэта і пакрыўджаныя савецкай улады, канешне. Але вот тыя, хто пайшоў добраахвотна ў паліцыю першыя там, дні месяцы вайны, вот, як правіла, яны характарызуюцца вельмі адмоўна, бо выяўлялі такую, ну, скажем, нехарактэрную жорсткасць да сваіх жа. А з другога боку адрозніваюцца тых хлопчыкаў, якія дасягнулі прызыўнога ўзросту ўжо ў часе акупацыі. І выбор, кажа бабуля, быў альбо едзь у Нямецчыну цягоніць, альбо вот ідзі паліцай. І што было ім рабіць? І кажа, і мы лісты пісалі, калі ўжо вярнуліся саветы, каб іх там вот, не каралі, то есть там вёска вся падпісвала, што нічога благога не рабілі. Вот, там, часам дапамагалі і там ад Нямецчыны выратоўвалі ад згону гвалтоўнага, ці папярэджвалі пра нейкія карныя акцыі. Пісалі лісты, гэта не адзіны выпадак, але это было бессэнсоўна ў тых
палітычных варонках. Ну і, канешне, калі чалавека прымусова мабілізавалі в паліцыю дзе-небудзь там напрыканцы 43-го года, ён уже просто аб'ектыўна не мог удзельнічаць у халакосце. А мясцовая паліцыя досыць актыўна брала ўдзел. Ад Палесся да падзення, гэта ўжо неабвержаны факт. І просто, калі б яны пайшлі ў 42-м, то а куды б ён дзеўся? Ну, конечно, альбо в канвоі, альбо непасрэдна удзельнічаць з гэтым. Ну і, канешне, вот такім варыянтам прайсці паміж дзвюх агнёў, гэта масавыя потым уцёкі, калі ўжо там набліжалася, калі ўжо грымела рэальна да партызанаў. І тут змянілась, трэба сказаць, палітыка цэнтральнага штабу партызанскага руху, калі на пачатку першай гады вайны трэба было безлітасна знішчаць здраднікаў, то ад 43-го года была вот установка перацягваць на свой бок. І гэтым шмат хто карыстаўся, і такім чынам удавалася чалавеку. Ну так, мне ў адзін выпадку пра такі складанасць выбару, калі да цябе прыходзяць са зброяй і ставяць пад ружо, згадваецца таксама асабістая гісторыя, якую расказваў мой бацька. Яго старэйшы брат, якого звалі Адольф, ну, якраз падрос падчас вайны да мабілізацыйнага ўзросту, і прыходзяць як бы партызаны арміі краёвай, бо вёска каталіцкая, і кшталту пайшлі ў лес, як бы, прыходзяць людзі з аўтаматамі, і выбар такі становіцца вельмі шчуплым. Адзінае, што маці абараніла, сказала, што вот як бы хварэе, як бы куды ён хворым пойдзе ў лес, як бы няхай паправіцца, і тады ўжо мы яго туды выправім. Ну і пашанцавала ўжо, што ўжо наступны раз не прыйшлі, ўжо, адпаведна, дзядзьку мабілізавалі з прыходам саветаў. Войска стаў героем, а вось трошкі па-іншаму склалася б сітуацыя, то зараз бы выглядаў бы, ну, такім, не ведаю, як это ўжо зараз кажуць, спраўцам генацыду беларускага народу. То есть выбар быў вось як бы адзін вечар. Ну так, выбор без выбору. Я толькі адзін выпадак сустрэў у полі, калі чалавек здолеў там праз неймаверныя намаганні захаваць нейтралітэт, не пайсці ні да партызанаў, ні ў паліцыю, но ён хаваўся там на прамілы бог, там, ну, просто там такімі хітрымі спосабамі, што не кожны сабе можа такое ўдумаць. Там. І вось ён рэальна не пайшоў і не туды, і не сюды, а з прыходам саветаў, да, ён быў мабілізаваны ў рэгулярную армію. Вось, ну, это захаваць нейтралітэт і не зрабіць выбор было надзвычай складана. Сярод яшчэ адной катэгорыі тых людзей, якія прыходзілі са зброяй у вясковыя хаты, гэта, уласна, нямецкія салдаты, так? У першую чаргу вермахту, бо з імі найбольш стыкаліся менавіта на вёсцы. Зноў жа, калі згадваць майго бацьку, то ён там прыгадваў розныя гісторыі, у тым ліку, там, напрыклад, як нямецкія салдаты на кірмашы ў паставах давалі дзецям цукеркі. І мне такое адчуванне, што это зноў жа не нешта унікальнае, то хутчэй такая нейкая катэгорыя расповедаў, дзе спрабуюць нейкім чынам гуманізаваць тых акупантаў, як бы стварыць з них нейкіх людзей. Але вось якім быў гэты вобраз акупантаў, і ці змяняўся ён з ходам вайны, таму што, зноў жа, калі мы кажам пра пачатак вайны, то есть вядомыя кейсы, што іх віталі з кветкамі ў асобных месцах, але потым Халакост, як бы вот такое жорсткае стаўленне да савецкіх военнапалонных, ну і ўрэшце, конечно, карныя акцыі пацыфікацыі беларускіх вёсак, я думаю, што это паўплывала, мабыць, на стаўленне сялян да нацыстаў. Безумоўна. Ну, мне такі абразок у памяць. Бабуля распавядае пра нямецкіх жаўнераў, кажа, такія культурныя мальцы, вот всё. Памаглі вынесці лаву, стол і хату падпалілі. Як бы такая амбівалентнасць. Натуральна, 41-й год, шмат хто пра гэта гаворыць.
Яны шлі як на парад, начні весёлыя, кажу, упэўненыя в сабе, як бы не было ні партызанкі, як бы нічога, і там сапраўды і пачастункі дзецям, і там кашу з палявой кухні. І зусім іншая сітуацыя, калі 44-й год, калі яны адступаюць, і там таксама была тактыка выпаленай гэтай зямлі, і проста паляць вёскі. Ну і асобна, конечно, тэма гэта, уласна кажучы, карнікі. Уласна кажучы, карнікі – это вот вёскі, якія патрапілі вот пад гэтыя маштабныя карныя экспедыцыі. Але тады, напэўна, мова ідзе не толькі пра немцаў, але і пра латышскія, літоўскія батальёны. Я хацеў пра гэта сказаць. Это будзе асобны раздзел у кнізе «Этнічныя вобразы акупацыйнай арміі». Бо ад часоў, напэўна, вялікай арміі Напалеона такога вось этнічнага нацыянальнага вінегрэту проста не было на беларускіх землях. І, канешне, у некаторых тут ізноў з гэтая мазаічнасць. Адна вёска зведала на сабе, хто такія латышскія паліцэйскія батальёны, асабліва, там, скажем, Асвейшчына, аперацыя «Зімовае чарадзейства», дзе там удзел прымалі 7 латышскіх батальёнаў, здаецца, 3 літоўскіх, 1 украінскі, там немцаў практычна не было. І ясна, што там латышы даліся ў знакі, як вот, ну, ў Шатчыне таксама. Веснавое свята аперацыя, вельмі актыўна балцкія паліцэйскія фармаванні прымалі ўдзел. Акрамя таго, ну, баюся, не ўсіх пералічу, палякі, літоўцы, латышы, эстонцы, фіны, аўстрыйцы, італьянцы, французы, румыны, венгры. То бок, вот. І ясна, што адна вёска ведала латышоў, другая сутыкнулася з фінамі. Ну, просто вобраз немцаў ён больш універсальны. І ёсць такая асаблівасць, калі гаворым пра пачатак вайны, людзі гавораць, кажуць, немцы наступалі. То есть такі абагульнены вобраз гэтага ворага, умоўна кажучы. І адступалі немцы. Але сам час акупацыі, ён такое павелічальнае шкло, ён дае магчымасць разгледзець як бы ўсіх, і больш таго, людзі характарызуюць. Ну, там італьянцы такія весёлыя, шабутныя мальцы, там, вот, румыны, значит, там такие брудные, злые, голодные вечно, вот, там рабуюць постоянно, все. То есть для кожного вот, был свой цэтлік, часам амбівалентны, скажем. Палякі фігуруюць і досыць пазітыўна. Ну, але таксама фігуруюць, напрыклад, як удзельнікі карных акцый супраць габрэйскага насельніцтва мясцовага. Прычым тут трэба быць асцярожным, і калі чалавек гаворыць пра палякаў, трэба выразна разводзіць, там, ці гэта канфесійны чыннік. Так, потому что его наши поляками называли католиков, попросту это были и свои, и нават такія і па-польску маглі не размаўляць па-беларуску, але іх называлі палякамі або католікі. Вот. Ну тут просто варта задаваць нейкія дадатковыя пытанні, потому что хадзілі па-польску, размаўлялі, то бок чалавек выразна атаясамлівае іх з іншай этнічнай групы, але гэтым маюцца на увазе крысовыя палякі, якія багата дзе пайшлі якраз в паліцыю, ну, і нароўні з мясцовымі паліцыянтамі прымалі ўдзел у карных там акцыях. Таму эта тэма такая надзвычай цікавая. І ясна, што калі гаварыць там пра поўдзень Беларусі, Палессе, там уже можа быць свая спецыфіка, там уже украінскі кампанент будзе больш важкім. Ну і іншыя часткі, напрыклад, венграў там было больш значна, чым на поўначы. То есть всё ситуацыйна. І вот так. А кого лічылі найбольш жорсткімі, калі мы можам правесці такое параўнанне? Можна. Гэта фігуруюць па ступені жорсткасці латышы. Вот. Яны горш за немцаў. Вот. Асабліва в зоне правядзення карных акцый, кажуць, што лепш проста не трапляцца. Латышы, літоўцы, фіны, як вельмі жорсткія, но іх было досыць мала. Вот, што пры гэтым чалавек робіць такую выснову, кажа, яны нам помсцілі, кажа, за што? Ну, так, а вот мы ж там вайною пайшлі, там вот нарабілі дзялоў, дык вот яны прыйшлі, былі вельмі злыя.
Ось. Ну, бодай, от, да, еще называют Мадьяров венгров. Ось, і ўжо з былога СССР от, на поўначы якраз досыць часта фігуруюць рускія паліцыянты і То есть украінцы. это там на Лепельшине, это вот Рона. Рона і так, досыць шмат быў бригада Камінскага, Ну, там вельмі, ну, ён вызначыўся потым у Варшаве Так, адпаведным был чынам. одним з таких кіраўнікоў Лютых. падаўлення як бы Варшаўскага паўстання. Причому вылучався садизмом там просто. Ну так, я пам'ятаю, як про його розповідали на екскурсії по музею Варшавського повстання, кажуть, росіянин, я кажу, але якби він з-пад Полоцка. Ну, так. Мы уже некалькі разоў згадывалі пра страшэнную трагедыю, якая таксама разгортвалася і на беларускіх землях. Гэта вынішчэнне габрэйскага насельніцтва, Халакост. Ну і трэба разумець, што фактычна вось на гэтых землях, там усходняя Польша, Беларусь, Украіна, шмат у чым, ну і Прыбалтык, і Балтыйскія рэспублікі, разгортваўся вот Халакост кулямі, так, як па вызначэнню Тымоті Снайдера. І ясна, што беларускія сяляне таксама стыкаліся з гэтай трагедыяй, і прычым непасрэдна, так. З аднаго боку, габрэі былі для мясцовых сялян ўсё ж такі чужымі, калі мы кажам пра такую тыповую дыхатамію, там свой-чужы, так, бо яны захоўвалася дыстанцыя, але як бы яны жылі побач, так, то есть это былі добрыя суседзі. І вось як тады вырашалася пытанне, напрыклад, ці дапамагаць габрэям, так, калі, напрыклад, яны ўцікалі, бо ясна, што такая дапамога яна ставіла пад пагрозу часам не толькі вот жыццё выратавальніка, але, напрыклад, і яго сям'і, так. Зноў жа, яшчэ такое вельмі балючае пытанне, з якім вот толькі вот спрабуюць гісторыкі зараз змагацца, зноў жа, што, напрыклад, маёмасць знішчаных габрэяў, што з гэтай маёмасці рабіла мясцовае насельніцтва, так, то есть прысвойвала яны вот гэтыя хаты, іншае майно. То есть што мы можам сказаць вот як бы пра рэакцыю беларускіх сялян вот на разгортванне трагедыі Халакоста? Ну, тут все абсолютно индивидуально, але хочу позначить одну асаблівасць, і якраз так вылучила адмыслова Ганна Энгелькінг. Кажа, што беларускія сяляне, в адрозненне ад польскіх, вельмі адкрыта і шчыра гавораць вот на гэтую тэму, на тэму Халакоста. Калі ты пачынаеш з польскімі вяскоўцамі, это вот дуже нелюбімыя, там такіх адказаў, як на Беларусі, не знайдзеш. Я сутыкнуўся з тым, што абсалютна шчыра людзі гавораць як пра вот выратаванне, ці пра тое, як былі сведкамі, а таксама пра тое, як, напрыклад, бацькі сказалі, не, мы не можем рызыкаваць, і вот просто прагналі там чалавека. То есть, ну, ты уже на сваю галаву думаеш, ну, вот я б, можа быць, і в такім факце не прызнаўся. Яны кажуць, як ёсць. І тут ізноў пэўная ёсць рэгіянальная асаблівасць. Это выявілася яшчэ ўлетку 41-го года, калі перад самым прыходам немцаў, ці ў першыя дні, пракацілася вот серія пагромаў якраз па заходняй Беларусі. І тут перадгісторыя заключаецца ў тым, што антысемітызм у Польшчы міжваенны, ён практычна стаў дзяржаўнай палітыкай вот у апошнія перадваенныя гады. Мне здаецца, што агулам трэба казаць, што вот пра сам феномен антысемітызму, які быў больш уплывовы у польскім палітычным жыцці. І, ну, напрыклад, зноў жа, там, калі мы кажам пра польскую нацыянал-дэмакратыю, которая была такой важнай палітычнай сілай, так і прыспена, хоць і не была ля ўлады, але вельмі дамінавала так у культурна-палітычным жыцці, яна была, в прынцыпе, антысеміцкай, так. І можна згадаць, што і ў літоўскім, напрыклад, нацыянальным руху, куды было больш такіх антысеміцкіх плыняў, чым у беларускім нацыянальным руху, які, ну, я б агулам сказаў бы, што быў нетыповы антысемітызм. Так.
Ну і плюс все ж таки гэта хай сабе і савецкая мадэрнізацыя надавала такі вельмі выразны сацыяльны ліфт для габрэйскага насельніцтва, і там вось гэтай такой замкнёнасці рэлігійнай, сацыяльнай не было, як на захадзе. Яны вельмі моцны, Зельцер, здаецца, пра гэта так добра пісаў, досыць інтэнсіўна інтэграваліся і в грамадскія, і в дзяржаўныя структуры, акрамя таго, падкрэсленая савецкая палітыка інтэрнацыяналізму і нават крымінальныя справы за антысемітызм у даваеннай Беларусі, міжэтнічныя шлюбы, якія папросту былі немагчымыя, скажем, там бабуля з Дзесны кажа, вот і полюбіліся яны, значыць, ну і катэгарычна і адзін бок супраць, і другі бок супраць, кажа, ах, чаго ж яны не дажылі до 39-го года, калі прыйшлі саветы, калі это стало магчымым. Конечно, это грало сваю ролю. Ну, але в часе ўжо акупацыі прымалі ўдзел у знішчэнні не толькі, власна, нацысты, але паліцыянты і па той бок было і савецка-польскай мяжы, і па гэты. Ну, той же самы Зельцер, ён піша, што ксенафобія і прыхаваны антысемітызм, які быў на ўсходзе, просто ён не афішаваўся, ён знайшоў сваё выйсце якраз у часы акупацыі, калі ты атрымаў зброю з рук немцаў, і можаш там. Ну і яшчэ адзін момант, што калі гаворыць пра гвалтаванне габрэяў, пра то, як іх хавалі, ці там давалі прадукты і так далей, то абсалютна пра гэта гаворыцца без всялякага пафаса, намёка на тое, што заслужылі там ганаровае званне праведніка свет. То есть гаворыцца пра людзей, якіх добра ведалі, да якіх выказалі спагаду, безумоўна рызыкавалі, но па-іншаму не маглі. І тое ж датычыцца габрэйскай маёмасці. Вельмі выдатны абразок, гэта такі фаліянт, ён недавно выйшаў «Паляцы на ўсходзе», і там успаміны палякаў Беларусі, Украіны, Літвы, ад міжваенных часоў і да пасляваенных. І успамін з Пінска, калі, значыць, дзяўчына яшчэ маладая кажа, яшчэ стрэлы гучаць, то бок немцы расстрэльваюць габрэяў, а мясцовыя ўжо з вазамі напагатове, каб рынуцца і рабаваць. І вось маці кажа бацьку, паслухай, у ця на нагавіцах латка на латцы. Схадзі, возьми толькі нагавіц, нічога не бяры, просто возьми сабе там дзе-небудзь у габрэйскім доме новыя нагавіцы. Ну, бацька пайшоў, вяртаецца з пустымі рукамі. Што такое, чаго не прынёс? Кажа, ведаеш, я прыйшоў, я паглядзеў, это нехта нажываў, это належала людзям, я не змог. То бок тут уже такая індывідуальная справа, хтосьці можа пераступіць праз маральныя нормы, а хтосьці для кагосьці это непамысна. Ну і фальклорныя чыннікі, яны просто выбухнули па ўсёй краіне, это такая міфалагема пра габрэйскае золата. Ясна, што все скарбы, тэма скарбаў актуалізуецца ў часе вайны, тэма габрэйскага золата, просто гучыць паўсюдна, як яны і хавалі золата, як прапаноўвалі золата за выратаванне, што ў кожнага габрэя мусіць быць як яго такі абавязковы рыс. Ну, я шмат чытаў успамінаў уласна палякаў, і шмат у чым падобная сітуацыя. Мне здаецца, тут вышукваць, хто болей схаваў, хто меней схаваў, таму што з уласнага вопыту я ведаю, што шмат людзей, які хавалі, яны і блізка не ўлічаны нідзе афіцыйна, ні там праведнікамі свету. Просто, калі пра гэта гаворыць чалавек, які ў часе акупацыі быў падлеткам ці дзіцёнкам, ён можа нават імя
не помню з гэтага. Ён памятае, што бацькі, да, вось там недзе там в склепе там хавалі. І тут вот Снайдер папярэджваў, Тимоти Снайдер, што вот пра нацыянальныя гонкі лічбаў, што не трэба гэтым займацца, трэба заўсёды бачыць чалавека і як бы канкрэтную гісторыю, а не вот лічыць, хто мае больш ахвяр, хто больш выратаваў, таму што Польшча это вельмі актуальная тэма, як палякі ратавалі. Вот это зараз скрозь гучыць, каб заглушыць непрыемную тэму. Ну так, бо з аднаго боку сапраўды мы ведаем, што, напрыклад, іміграцыйны ўрад польскі, які дзейнічаў у Лондоне, то есть ён прымаў такую вельмі паслядоўную пазіцыю дапамагаць габрэям, то есть і праз камунікаты, якія ім дасылаліся. З іншага боку мы бачым такую больш разнастайную рэчаіснасць, асабліва калі мова ідзе пра такія памежныя рэгіёны, дзе дзейнічалі атрады арміі краёвай, дзе агульнавядома, што, напрыклад, не прымалі габрэяў у атрады арміі краёвай, то есть фактычна пакідалі іх на смерць у лясах. І нават былі фактычна сутычкі атрадаў арміі краёвай з габрэйскімі фармаваннямі. То есть і там гісторыя куды больш складаная. Але тады ўжо, калі мы ўжо і выйшлі на армію краёвую, то вось это сапраўды таксама яшчэ адзін складаны феномен, калі мы кажам асабліва в такім беларускім кантэксце, бо апошнім часам пачалі так вельмі палітычна прасоўваць такую візію, што гэта практычна калабаранты з нацыстамі, так, які ўдзельнічалі ў генацыдзе беларускага народу, што цалкам такім перайначвае гісторыю, але там яна куды больш складаная. І тут мне хочацца запытацца, як, зноў жа, з пункту гледжання беларускіх сялянаў на захадзе Беларусі, як яны ставіліся да арміі краёвай. У нас адзінкавыя выпадкі все ж таки гэтае памежжа, Глыбоччына, Мёрзчына, там, скажем, не сильно. Там вялікія лясныя масівы, там пераважала партызанкавы ўсход. Я уже казаў, што па-першае, ёсць этнічнае адрозненне. Вот я вывучыў якраз успаміны палякаў з нашых рэгіёнаў, якія ў часе акупацыі былі, мовна кажучы, на поўначы Беларусі, Паставшчына, Браслаўшчына. І там выразна бачная такая, это людзі з такой падкрэсленай нацыянальнай ідэнтычнасцю, то бок яны палякі, это захавалі сваю польскасць на працягу ўсяго жыцця. Там, канешне, польскія партызаны добрые. Потому что это свои, да, добрые. Это ж не то, что они там с Польши пришли, так? То есть это мясцовые Так, пришли. яны добрые, адпаведна савецкія там, значит, рабаўнікі. Для беларусаў, як бы, по вялікім рахунку, все одно, якую форму носіць. Калі ён сцягнуў пад свінкай ці увёў карову, яны аднолькава кепскія. Тут паўтарюся, што важна, што чалавек са зброёй робіць у твоёй хаце. Адсюль характарыстыка. Прычым гэта набывае такі статус такога моцнага стэрэатыпа, хаця рабунак мог адбыцца адзін раз. Але ён даваўся ў знакі, і пра гэта... З іншага боку, калі падумаць, то, мабыць, і партызаны арміі краёвай таксама па-рознаму дзейнічалі ў каталіцкіх вёсках і праваслаўных. І таму памяць пра іх таксама будзе адрознівацца. Канешне. На жаль, гэты непростыя былі, мы все ведаем, непростыя былі міжэтнічныя адносіны ў міжваеннай Польшчы. І это все, безумоўна, вылезло на паверхню і ў часы акупацыі, канешне. Ёсць абсалютныя сведчанні, калі памежная вёска з заходняга боку, і чалавек рэальна сімпатызаваў, ён лічыў, што саветы — это ідэал такой сацыяльнай роўнасці. І дачка яго кажа, павярнуліся палякі, якія ўцеклі ў 39-м.
Вярнуліся. Ну і бацьку як бы здалі немцам, там написали вінавацілі ў сувязі з партызанамі, як бы просто звозілі рахункі. Ну, там. это таксама не выключна беларуская Конечно. гісторыя, таму што вот это, сапраўды вайна як бы дае магчымасці для того, каб падводзіць такія разрахункі паміж тымі, хто раней як бы вот у канфлікты, якія наспявалі. Ну і мабыць самы вядомы выпадак это то, што адбывалася паміж украінцамі і палякамі, напрыклад, Валыні, так? Брутальныя формы. Дзе яно было такі, ну і дзякуй Богу, што на Беларусі такого не было, і бы і мне здаецца, што это якраз так тое, чым можна нам ганарыцца, што ну ўсё ж такі не было вось такого масавых злачынстваў, як бы, то есть вот у якіх мы маглі б там абвінаваць мясцовае насельніцтва. Ну, все ж таки, от хоць зараз там скептычна ставіцца да тэрміну гэтага талеранцыя, кажучы, так ці іначай на нашых землях прысутнічала. Ну, нават калі мы берем стасункі беларусаў і габрэяў, вот, калі пракацілася на пачатку 20-го стагоддзя хваля пагромаў у еўрапейскай частцы імперіі, то па падліках саміх жа габрэйскіх даследчыкаў на Беларусі іх колькасць была ў 10 разоў меншая, чым на астатнія часы. То бок это пра нешта сведчыць. І, конечно, у вайну это все даецца ў знакі. Все вот эти міжэтнічныя стасункі. Ну, скажем, калі гаворка ідзе пра пагромы в заходняй Беларусі, то іх нават нельга і блізка параўнаць з тым, што ва Львове адбылося в першыя дні акупацыі. Іншыя маштабы, іншыя. Конечно, таму ці тое ж Едвабна. Ну, але там з Едвабна таксама спецыфічны феномен, тому што Едвабная па 1939 году потрапіла ў склад БССР. То есть там як бы з аднаго боку это былі Ломжышчына, як бы этнічна польскія тэрыторыі, але якія потрапілі ў склад БССР, і для іх вот это была яшчэ такая траўма таго, што прыйшлі саветы, як звычайна дэпартацыі. У Польшы быў моцна распаўсюджаны такі міф жыдакамуны, што это якраз што габрэі, яны дапамагалі камуністам, як бы, вось, і гэта быў адным з фактараў, які зноў жа выкарыстоўваўся у тым ліку нацыстамі для такое стымулявання гэтых пагромаў. Ну так, але той же Грибовскі на пастырунку, да, то есть, дзе такі выдаў такую манаграфію пра аддзел паліцыі Гранатовай, якая да гэтага часу падавалась палякам. Ну, яны просто выконвалі свае вот такія функцыі, там, сачылі за парадкам, дарожны рух, як бы, вот, яны нічым кепскім не займаліся, быў такі стэрэатып распаўсюджаны. Ну, там доказана просто паказвае, як яны спрычыніліся да фактычна Халакосту, і прычым адначасова яны маглі быць польскімі патрыётамі, мець сувязь з падполлем, там, тым не менш, як бы, все ж таки на наших землях такой сістэмнай такой антысемітскай палітыкі, я лічу, што не было. На нізавым узроўні, да, бабуля там узгадвае, што былі ўлёткі, там, каб куплялі толькі в польскіх крамах, там, дзе малявалася карыкатурныя там габрэй гэты, які ставіць бот там на гэтага мужика несчастнага. Там. Ну, все ж так, але мы тады кажам менавіта як бы пра антысемітскую прапаганду, якая вялася ў Польшы, хаця я б сказаў, што не на дзяржаўным узроўні хутчэй, это не дзяржаўнай была палітыкай, але яна была уплывовай, я б сказаў, гэта ўплывала на настрой насельніцтва. І, мабыць, ужо тады апошняе пытанне, якое я задаў бы ў гэтай размове, менавіта пра такую навуковую апрацоўку ўспамінаў, таму што вот калі мы стыкаемся расповедам эмацыйным, калі чалавек там кажа, то мы так неяк адразу хочацца правіць эмпатыю, суперажыванне, і гэта павышае давер да гэтых словаў, і мы фактычна тады успрымаем гэтыя словы як свайго роду праўду, так? То есть, што людзі расказваюць, як яно было, і гэта таксама, мне падаецца, стварае такую небяспеку для даследчыка, таму што я хочу згадаць яшчэ адзін такі кейс, это кнігу Зміцера Бартосіка, які таксама збіраў успаміны пра вайну, і потым паводле гэтай кнігі быў
пастаўлены спектакль вольным тэатрам у Мінску. І там было такое адчуванне, што вось гэтыя ўспаміны, яны становяцца вот праўдай, так? То есть, што яны вот даносяцца як сапраўдная рэчаіснасць таго, што было ў часе вайны. Хаця, ну, вот мы ж ўсё-такі павінны разумець, што гэта свайго роду перспектыва ўспаміны, і яны не з'яўляюцца праўдай, гэта таксама інтэрпрэтацыя. Якім чынам вот мы можам тады навукова ставіцца да таго, што нам кажуць людзі пра сваё мінулае? Якія вот, інструменты крытыкі могуць быць? Ну, это зноў велізарная праблема вот, в польскай вуснай гісторыі, праблема верыфікацыі, наколькі это гістарычныя крыніцы. І тут вельмі цяжка іх верыфікаваць шмат у чым, таму што ну, это мікрагісторыя заўсёды. І Раткліф Гірц напісаў, што калі вы пішаце гісторыю маленькай вёсцы, не майце ілюзій, што вы зможаце аднавіць гісторыю ўсёй краіны, бо вы пішаце гісторыю маленькай вёскі. І тут, калі мы гаворым пра вот, праўду, так, гэта праўда, але это праўда канкрэтна вось гэтага чалавека. І больш за тое, не прэтэндуе сам, каб эта праўда стала вот такой універсальнай, это ўжо робяць за яго іншыя. І, ну, скажем, вот, нам давялося запісаць 260 чалавек. Калі ты записываешь 260 чалавек, ты разумееш, што варта было б яшчэ 2600 запісаць, каб выходзіць на нейкія вот, там, універсаліі. Але я падыходжу да гэтай праблематыкі не як гісторык. Падыходжу як антраполог, мне няма патрэбы верыфікаваць это з гістарычнымі крыніцамі, мне не цікавіць нумары вайсковых частак ці камандзіры падраздзелаў. Гэта ўжо дзялка вот, прафесійных гісторыкаў. Мне вайна не цікавіць, мне цікавяць людзі на вайне. Як яны вот, это перажывалі, якія эмоцыі былі, як харчаваліся і чым, якія рытуальныя аспекты, вельмі унікальныя, дарэчы, толькі беларуская з'ява, больш практычна нідзе не фіксуюцца, это абыдзённікі, якія рабілі жанчыны, каб уратаваць вёску ад карнікаў. Мне ўсё гэта цікавіць, і ў гэтым сэнсе, чым больш вот этих праўдаў, тым больш аб'ёмная будзе карцінка, але трэба разумець, што гэтая карцінка складаецца з тысячаў пазлаў, якія вот, все разнакаляровыя, і чым больш ты іх збіраеш, тым ну, больш праўдзівай з'яўляецца карціна. Вот, таму это розныя падыходы. Вот, вусныя гісторыкі наб'юцца над тым, каб увесці гэтыя наратывы ў катэгорыю гістарычных крыніц. Ну, тут ёсць сапраўды праблемы, потому што ну, звычайна ўсё ж такі людзі, калі пра нешта расказваюць, імкнуцца прахарошыць свае паводзіны, паказаць сябе прыгожым. Не, якраз вот я казаў, што ў выпадку з Халакостам, я думаю, сам бы, напэўна, прыхарошыў паводзіны сваіх бацькоў. Он кажа, не, прагнаў бацька, там, значит, кажу, я ж баюсь, каб маіх не пастралялі. То есть, фактычна, асудзіў чалавека ну, на смерць. Ну, як ёсць, так і кажа. Другі момант ёсць, што на Бешанковічыне мы размаўляем з жанчынай на розныя тэмы, там этнаграфія класічная і так далей. Мы даходзім да тэмы вайны. І жанчыны як падмянілі. Вот, всё. Яна пачынае там штось... Мы потым праз 3 хвіліны кажу, ой, справы ў мяне там, значит... І просто уцікае в хату. Ну, ладно, я заходжу до суседкі. Суседка з парога мне заявляе, а што ты з гэтым паліцэйскім атроддзем там размову вядзеш? Не ведаю. Тут... Оказывается, дачка паліцыянта. І зразумела, што для яе вот, ну, вельмі непрыемная в прынцыпе гісторыя, таму што акрамя рацыянальных матываў мне вот эта суседка выдае. Ты ж ведаеш, што вот яна як дочка паліцыянта, она чарами занимается, бо это полицейская кровь, там полная мифология. То есть это уже набывает такие ракурс, які в ніяких архивах ты не знайдешь. Это уже такая вот антропология чистой воды. Это, конечно, все треба увеличивать. И, на жаль, мы упустили час, мы не можем уже поговорить, там, мовно кажучи, с партизанами по великим рахункам. Ну так, бо не засталось. Так. Ну, робім, што можам, спадзяюсь, што кніжка будзе цікава.
І калі мы можам чакаць на эту кнігу? Ну, вельмі спадзяюся, што да калядаў чытачы атрымаюцца. Ужо з выдавецтва. Ну, так. О, супер, то чакаем. Дзякуй вялікі, Владзімир, за размову. Дзякую. Мне падаецца, што яна апынулася вельмі змястоўнай і зусім па-іншаму мы ўбачылі вайну на беларускіх землях. І гэта перспектыва антрапалагічная пункту гледжання сялянаў, якія апынуліся пад акупацыяй. Яна падае тое, што вайна была з такой страшнай трагедыяй, але якая перарывалася па-рознаму і ў розных жыццёвых сітуацыях. І мне падаецца, што это сапраўдны выклік і для гісторыкаў, і для антраполагаў, і будзем чакаць на выхад гэтай кнігі. А я хочу вас захвоціць, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал, ну и глядите наступные выпуски.